Ведаеце, мы амаль заўсёды падсвядома будуем нашы адносіны як такую, небачную бухгалтарскую кнігу. Вы робіце нешта добрае для мяне, і я записываю гэта ў плюс, так? Цяпер я вам вінная. Ага, такі своеасаблівы крэдыт даверу. Менавіта. А калі вы робіце нешта дрэннае, то вось у нас і ўтварыўся долг, які трэба неяк пагасіць. Баланс павінен заўсёды сходзіцца. Ну, у гэтым сапраўды ёсць вялікі псіхалагічны камфорт, я б сказаў. Нам моцна падабаецца, калі свет мае выразны эквівалент. Калі справядлівасць, ведаце, гэта абсалютна зразумелая транзакцыя. Усё вельмі лагічна і празрыста. Вось-вось. Доўг узнік, затым доўг аплачаны, і мы спакойна ідзем далей. Вітаем на дэбатах. Але што адбываецца, калі вы спрабуеце прымяніць гэтую зручную бухгалтэрскую кнігу да ідэі чалавечага збаўлення? Калі тэолаг Марына Аль-Табю прааналізавала біблейскія тэксты трэцяй велікоднай нядзелі на вядомым блогу Тері Жаласа, яна, па сутнасці, скінула тэалагічную бомбу. Гэта дакладна. Тэкст апублікаваны яшчэ ў красавіку 226 года, і ён дагэтуль выклікае спрэчкі. Гэта вельмі цікавая інтэлектуальная прастора. Так, прастора, дзе хрысціянства сустракаецца з ліберальнай філасофіяй свабоды. І Табю сцвярдзяе, што крыж зусім не быў транзакцыяй. Богу не патрэбная была кроў, каб дараваць, разумееце? На мой погляд, як прыхільніцы гэтай тэорыі, яна бліскуча паказвае Бога чыстай педагагічнай любові, які проста хоча абудзіць чалавечства. Я вас разумею, але як апанент у сённяшняй дыскусіі я перакананы ў адваротным. Калі ўважліва паглядзець на самі старажытныя тэксты, якія яна каментуе, мы ўбачым зусім іншыя. Гэтыя тэксты літаральна праснякнутыя вобразамі крыві і ахвяры. Але ж гэта можа быць проста метафарай, так? Сучасныя спробы зрабіць тэалогію больш камфортнай і пазбавіць яе ад ідэі платы за грахі, это, вядома, вельмі прывабна. Але калі аўтары, такія як апостол Пётр, выкарыстоўваюць самую магутную валюту свайго часу, кроў безганнага ягняці, яны кажуць нам нешта канкрэтнае. Яны кажуць, што касмічны цэннік быў аб'ектыўнай неабходнасцю, а не проста метафарай. Добра. Давайце разберамся з гэтым паступова, пачаўшы з самага пачатку. З каментарыяў Табю да Евангелія ад Лукі. Гэта вядомая гісторыя пра шляху Эмаўса. Уявіце сабе кантэкст. Вучні ідуць пасля ўкрыжавання Хрыста, і яны цалком, раздушаны эмацыянальна. Яны ж спадзяваліся, што ён быў тым, хто фізычна і палітычна вызваліць Ізраіль ад рымлян. Менавіта так. І тут нейкі незнаёмец далучаецца да іх, а гэта сам уваскрослы Христос, якога яны пакуль не пазнаюць. І ён пытаецца: «Ці ж не трэба было Хрысту адцярпець гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І вось тут стагоддзямі многія рабілі выснаваў. Ага, слова «трэба было» значыць, што Бог Айцец жорстка патрабаваў гэтых пакут як аплаты. Таму што слова «трэба» літаральна мае на ўвазе абавязак. У іўдзейскай традыцыі, якой, ведаеце, належалі гэтыя самыя вучні, існаваў вельмі выразны механізм адкуплення грахоў праз ахвяру ў храме. Гэта ж была сістэма, якую устанавіў сам Бог. Але Табю катэгарычна адкідвае гэтае прачытанне як здраду всаму сэнсу пісання. Яна вельмі ясна сцвярджае, што ў Бога няма ніякай арыфметыкі. Не было патрабовання з боку айца, якому для заспакаення власнага гневу спатрэбілася распяцце власнага сына. Гістарычная неабходнасць пакут узнікла толькі з-за нас. З-за нас. Гучыць крыху парадаксальна, калі мы кажам пра Божы план. З-за чалавечай абмяжаванасці, так? Дазвольце мне правесці адну аналогію, каб гэта стала больш зразумелым. Калі мы думаем пра адкупленне, мы часта ўяўляем некага строгага банкіра. Ён міласціва спісвае нашы гіганцкія даўгі толькі пасля таго, як нехта іншы ўнёс патрэбную суму грошай на рахунак. Ага, класічная мадэль выкупу. Але Табю кажа пра нешта зусім іншае. Уявіце сабе бацька, чыё дзіця звязалася з жудаснай кампаніяй і імкліва коціцца ў бездню. Бацька спрабуе гаварыць з ім, папарэджваць, плакаць, але нічога не працуе. Дзіця глухое да слоў. Знаёмая жыццёвая сітуацыя для многіх, на жаль.
І адзіны спосаб дастукацца да дзіцяці – гэта дазволіць яму здзейсніць памылку, дайсці да самага дна, а потым самому бацьку спусціцца ў гэты бруд, прыняць на сябе ўдары і ўсе наступствы, каб дзіця нарэшце ўбачыла: «Вось як моцна я цябе люблю». Смерць на крыжы гэта не аплата рахунку перад Богам, гэта Бог, які дазваляе чалавечай нянавісці вычарпаць сябе да дна, каб паказаць, што яго любоў уся роўна мацнейшая. Ведаеце, гэтая аналогія з бацькам, яна сапраўды вельмі кранальная. Шчыра. І яна цудоўна ўпісваецца ў ліберальную філасофію блога Жаласа пра свабоду і адсутнасць прымусу. Але давайте паглядзім на тое, як пра гэта пісаў сам апостол Пётр. Добра, давайте звернемся да Петра. Калі вы цяпер слухаеце і думаеце: «Добра, гэта ж проста прыгожая гісторыя пра любоў», я прашу вас звярнуць увагу на першае пасланне Пятра, якое, дарэчы, таксама каментуе Табе. Пётр літаральна піша: «Вы выкуплены каштоўнай крывлёю Хрыста, як безганнага і чыстага ягняця». Вы кажаце пра выхаванне дзіцяці так, але Пётр кажа пра выкуп. І гэта не проста нейкае, выпадковае слова для прыгажосці. Я разумею ваш аргумент, але тады адмыслова падкрэслівае тое, што папярэднічае гэтым словам у тэксце. Пётр дакладна піша, што яны выкуплены нетленнымі рэчамі, не золатам і срэбрам. Ён наўмысна, разумееце, цалком адмаўляе манетарную мову. Пачакайце, хвіліначку. Я згодны, што ён адмаўляе грошы як такія. Але ж мы павінны разумець, каму ён гэта піша і што ён ставіць наўзамен гэтых грошай. Каментарыі Табе слушна заўважаюць гістарычны кантэкст, і мы павінны яго ўлічваць. Вы маеце на ўвазе аўдыторыю паслання? Менавіта. Аўдыторыя гэтага паслання гэта ў асноўным былыя язычнікі, так званыя тыя, хто баіцца Бога. Каб нашым слухачам было зразумела. Гэта былі людзі неяўрэйскага паходжання, якія круціліся вакол сінагог. Але яны не былі погнымі іудзеямі. Так, яны не праходзілі поўны абрад, звароты ў юдаізм, яны не рабілі абразання, але яны ўвесь час хадзілі ў сінагогі і выдатна ведалі Тору. Яны бліскуча ведалі гісторыю выхаду з Егіпта. Добра, я згодная з гістарычнай даведкай. Але што гэта мяняе ў кантэксце нашай спрэчкі пра транзакцыі? Гэта мяняе ўсё. Таму што калі Пётр кажа гэтым людзям пра кроў бязганнага ягняця, яны не думаюць пра нейкую абстрактную метафору выхавання ці бацькоўскай любові, яны імгненна згадваюць канкрэтную ноч перад выхадам з Егіпта. Вы маеце на ўвазе ноч Песаха? Так. Калі іудзеі мусілі забіць ягня і памазаць яго крывёю вушакі сваіх дзвярэй. І навошта гэта было зроблена? Каб ангел смерці, які і ішоў караць Егіпет, убачыў кроў і прайшоў міма. Гэта быў літаральны абарончы механізм. Гэта жорсткі вобраз, згодная. Кроў ягняці ў гэтым старажытным сусвеце – гэта не проста мілы сімвал таго, што Бог нас любіць. Гэта аб'ектыўны інструмент выратавання ад касмічнага суду. Таму, калі вы кажаце, гэта не грошы, значыць, гэта не транзакцыя, я адказваю. Пётр адкідвае грошы толькі таму, што яны занадта танныя для гэтай транзакцыі. Занадта танныя. Менавіта. Сістэма патрабуе жыцця, строгага эквівалентнага абмена. Жыццё за жыццё, кроў за кроў. Я разумею, чаму вы так лічыце, і вы вельмі моцна апіраецеся на старажытны кантэкст. Але мне здаецца, вы ігнаруеце галоўны тэалагічны зрух, пра які ўвесь час нагадвае Табію. Яна кажа пра радыкальны разрыў са старым спосабам мыслення. Вы кажаце так, быццам хрысціянства было проста такім, лінейным працягам храмавай сістэмы ахвярапрынашэнняў. Я б хутчэй назваў гэта яе кульмінацыяй. А я бачу тут разрыў. Давайце вернемся да вучняў па дарозе ў Эмаус. Чаму яны былі ў такім абсалютным адчаі? У першым стагоддзі распяцца было не проста балючай і ганебнай смерцю. У кнізе паўтаранага закону літаральна чорным па белым напісана: «Пракляты кожны, хто вісіць на дрэве». Так, гэта вядомы і вельмі складны тэкст для ранніх хрысціян. Для любога чалавека, які ведаў Тору, укрыжаваны Месія быў поўным аксюмаронам. Гэта было інтэлектуальна і рэлігійна немагчыма ўмесціць у галаве. Безумоўна. Гэта быў найвялікі шкандал інтэлектуальнай гісторыі таго часу.
Тут я нават не спрачаюся. Вось менавіта. Таму Христос у Эмаусе не проста супакаяе іх псіхалагічна. Ён цалком разбурае іх старыя парадыгмы. Ён паказвае ім, што прароцтва Пісання былі зусім не пра пераможнага ваеннага лідара, які знішчыць рымлян, і не пра тое, што Богу патрэбны бясконцы рэкі крыві ў храме. Але ён усё ж тлумачыць ім Пісанне. Так, але па-новаму. Гэта быў разрыв такога каласальнага маштабу, што спатрабылася фізічнае ўваскрасенне, каб проста адкрыць ім вочы. Калі Пётр піша пра тое, што людзі выкупленыя ад паверхоўных паводзін успадкаваных ад бацькоў, это ж ключавая фраза ў тэксце. Ён мае на ўвазе менавіта гэтае старае мысленне. Вы лічыце, што традыцыя бацькоў – гэта сістэма ахвяр? Так. Традыцыя бацькоў вучыла: зрабі ахвару і атрымай прабачэнне. А новая рэальнасць кажа: Бог ужо аддаў усё. Вы свабодныя, спыніце спрабаваць купіць яго ласку. Гучыць выдатна. І я не спрачаюся з тым, што гэта быў невераятны парадыгмальны зрух у разуменні таго, як навогул дзейнічае Бог. Але выкарыстоўваць слова «разрыў» гэта значыць ігнарыраваць метады самога апостола Петра. Што вы маеце на ўвазе пад яго метадамі? Калі Пётр хоча растлумачыць гэты новы шлях, што ён робіць? У сваёй прамове на Пяцідзясятніцу, якую Таб'ю таксама вельмі падрабязна разглядае, ён жа не кажа: «Хлопцы, забудзьцеся на Тору, у нас цяпер цалкам новая рэлігія без ніякіх транзакцый». Наадварот, ён адразу цытуе Псалом 15 або 16 у іншай нумерацыі. Так, ён цытуе Давіда. Каб даказаць, што ўсё ідзе строга па плане. Пётр літаральна даказвае месіянства Хрыста праз старыя словы цара Давіда. Давід спяваў, што Бог не пакіне свайго верніка бачыць тлененне ў магіле. Пётр лагічна разважае: Давід памёр і спарахнеў. Так, значыць, ён спяваў пра Хрыста. Гэта зовсім не радыкальны разрыв. Гэта апагей пераемнасці са старым запаветам. Добра, але якую менавіта пераемнасць мы тут бачым? Таб'ю ў сваім аналізе гэтага псалма прапануе паглядзець на вобраз, які выкарыстоўвае Давід. Гэта вобраз левітаў, і гэта дадае проста неверагодную глыбіну ўсяму наратыву. Левітаў як святароў. Так, нашы слухачы, мабуць, ведаюць, што калі іўдзеі заваёўвалі Ханаан, кожнае племя атрымала свой уласны кавалак зямлі. Усе, акрамя племені Левія. У іх не было зямлі, таму што іх доляй спадчынай быў літаральна сам Бог. Так, гэта была іх гістарычная роля. І вось Таб'ю звяртае ўвагу на тое, што першыя хрысціяне пачынаюць разумець сябе менавіта так. Ранейшая іерархія тут цалкам дэканструявана. Раней левіты былі закрытай кастай, у якой трэба было нарадзіцца. А цяпер кожны вернік робіцца гэтым святарам, незалежна ад пахаджэння. І якраз гэта бліскуча даказвае маю думку. Сістэма левітаў, нават калі яна пашыраецца на ўсіх, гэта ўсё роўна вельмі строгая эксклюзіўная структура. Ёсць абраныя людзі, аддзеленыя для Бога, якія жывуць паводле асобных вельмі жорсткіх правілаў. Але правілы ж змяніліся. Сутнасць засталася. Калі раннія хрысціяне пераймаюць гэтую ідэнтычнасць, яны ўбудоўваюцца ў старажытную іерархічную сістэму выбранасці. Яны не адмаўляюцца ад структуры закона і абавязку перад Богом. Яны проста становяцца яе новымі выканаўцамі. Разумееце? Ёсць выразны план, ён прадвызначаны. Як Пётр кажа ў дзеях, гэта адбылося паводле вызначанага намеру і прадбачання Божага. Бог Айцец загадзя спланаваў гэтую ахвяру. Пачакайце, дайце мне скончыць пра тое, як гэта змяняе самі адносіны з Богам. Таму што гэта падводзіць нас да аднаго з самых важных моментаў у тэксце Тальмуду, да канцэпцыі страху Божага. Добра, давайце пра страх. Гэта важная тэма. У старым транзакцыйным парадку страх быў літаральным. Калі ты не прынёс правільную ахвяру, Бог цябе жорстка пакарае хваробай, неўраджаем, чым заўгодна. Это страх перад суддзёй, перад тым самым бухгалтарам, які пільна сочыць за тваім балансам. Так працавала старажытная свядомасць. Але калі Пётр піша гэтым самым багабаязнаўцам, якія прыйшлі з язычніцтва, табе тлумачыць, што тут боязь Божая набывае зусім іншы новы сэнс. Это ўжо не тэрор перад касмічным дыктатарам. Это сыноўскі давер. Это глубокая павага і пяшчота дзіцяці да бацькі.
Пётр ясна кажа, што Бог мяркуе бесстаронне. Няма больш рангаў, разумееце, няма балансавых рахункаў. Дзе ж тут месца для транзакцыйнай жорсткасці? Я павінен тут моцна запярэчыць. Ідэя сыноўскага даверу, яна, вядома, вельмі прыгожая, і я згодны, што хрысціянства прыносіць новую, неймаверную інтымнасць у адносіны з Богом. Але мы не можам вырываць словы са сказа проста таму, што нам не падабаецца другая яго палова. Якую палову я прапусціла? Давайте працытуем Петра цалком. Ён піша: «Калі вы называеце айцом таго, хто бесстаронне судзіць кожнага паводле ўчынкаў ягоных, дык у страху праводзьце час вашага зямнога жыцця». Вы чуеце гэтае ўнутранае напражэнне ў тэксце. Так, ён, безумоўна, айцец, але ён адначасова і той, хто судзіць паводле ўчынкаў. Але слово «судзіць» тут таксама трэба разумець у кантэксце новага парадку. Судзіць, значыць, ацэньваць, маючы пэўны аб'ектыўны стандарт. Калі вы кажаце пра тое, што Бог бесстаронні, вы правы. Ён больш не гледзіць на тое іўдэй ты ці грэк. У гэтым сапраўды ёсць радыкальная дэмакратызацыя. Я тут не спрачаюся з табою. Але бесстароннасць суддзі ніяк не азначае адмены самого суда. Я гляджу на гэта інакша. Больш за тое. Звярніце ўвагу на фразу «час вашага зямнога жыцця». У грэцкім арыгінале там выкарыстоўвана слова, якое літаральна азначае жыццё ў чужыне, жыццё ў эміграцыі ці ў выгнанні. Яны павінны праводзіць гэты час у выгнанні менавіта ў гэтым самым страху. Калі б гэта была проста безумоўная расслабленая любов, навошта Петру ўводзіць гэтыя катэгорыі суда? Кніга ўліку не была знішчана, магчыма, яна проста перайшла на новыя стандарты аўдыту. Ведаеце, гэта бліскучае назіранне пра жыццё чужыне, і яно мне вельмі падабаецца. Але я думаю, што вы робіце з яго неправільную выснову. Жыццё выгнанні, пра якое кажа Пётр, гэта ж не таму, што яны пакараны Богам ці павінны баяцца суда. А чаму тады? Гэта таму, што іх новы стан свабоды робіць іх чужынцамі для навакольнага свету. Калі свет вакол жыве па законам сілы, гандлю, іерархіі і помсты, а вы раптам пачынаеце жыць па законах безвыплатнага дарунку і міласэрнасці, вы аўтаматычна становіцеся эмігрантам у сваім уласным горадзе. Тое, што вы называеце судом паводле ўчынкаў, чытаецца не як пагроза пакарання за неправільныя транзакцыі. Гэта проста заклік жыць у адпаведнасці з той велізарнай свабоды, якую яны атрымалі. Свабодай. Яна ж была набыта вельмі і вельмі канкрэтнай цаной, пра якую мы гаварылі. Цаной пакут, так. Але пакут, я яшчэ раз паўтараюся, якія ініцыявалі і здзейснілі самі людзі, а не Бог. Калі падсумоўваць маю пазіцыю сёння, мне здаецца абсалютна ясным, што праца Марі Наэль Табю робіць гістарычную справу. Яна метадычна і вельмі пераканаўча вычышчае біблейскія тэксты ад напластаванняў сярэднявечнага мыслення. Тэксты Лукі і Петра, калі іх чытаць уважліва, малююць вобраз Бога, які дзейнічае не праз прымус і не праз юрыдычныя кантракты. Памятайце дэвіз блога Жаласа. Нічого сілком, все праз любов. Так? Вось, гэта квінтэсэнцыя таго, што адбылося. Збаўленне – гэта працэс адкрыцця вачэй. Гэта эмансіпацыя чалавецтва ад власнага страху. Кніга ўліку была сапраўды парваная на кавалкі, таму што Бог адмовіўся ў ёй пісаць. Я павінен прызнаць, што аналіз Табіл сапраўды дае нам вельмі глыбокі, значна больш цёплы і чалавечы твар біблейскага Бога, чым той жорсткі монарх, якога малявалі нам у сярэднявеччы. І я цалкам згодны, што Бог тут з'яўляецца менавіта ініцыятарам любові. Ён не нейкі пасіўны атрымальнік крыві, якога трэба ўлагоджваць. Але, рэзумуючы сваю пазіцыю, я ўсё ж не магу адмовіцца ад аб'ектыўнай фактуры тэксту. Ад гістарычнай вагі, так?
Менавіта. Мы не можам ігнараваць гістарычную вагу і тэалагічную функцыю ахвярнай мовы, калі аўтары зноў і зноў выкарыстоўваюць матывы выкупу, бязганнага ягняці, краві, выканання старажытных клятаў, мы павінны ставіцца да гэтага сур'ёзна. У самой канструкцыі гэтага сусвету закладзена непазбежнасць ахвяры для аднаўлення разбуранага парадку. Нават калі гэтая ахвяра прыносіцца з абсалютнай любові, аб'ектыўная цана мусіла быць заплачана. І гэта сапраўды фундаментальнае разыходжанне ў тым, як мы ўспрымаем механіку таго, што адбылося. Вы бачыце неабходнасць касмічнай раўнавагі, а я бачу радыкальнае яе разбурэнне на карысць чыстай ласкі. Але я думаю, ёсць адна рэч, з якой мы абодва можам пагадзіцца на 100%. Тэксты Маріна Элтаб'ю бліскуча дэманструюць, насколькі жыццёва важна чытаць гэтыя дакументы праз прызму іх часу. О, з гэтым я згодны цалком. Мы не можам зразумець Петра, калі не ведаем, хто такія багабаязнаўцы ў сінагогах. Мы не можам зразумець шок вучняў у Эмаусе, калі не разумеем, чаму укрыжаванне было інтэлектуальным тупіком для юдзея першага стагоддзя. Увага да гэтых гістарычных дэталяў дадае проста неверагодныя слаі да нашага разумення свабоды. Абсолютно. Мы сёння закранули толькі самую вершыну айсберга. Там яшчэ вельмі шмат прасторы для даследавання таго, як чалавецтва эвалюцыянавала ў сваім разуменні Бога, і яшчэ шмат напружэння паміж структурай закона і свабодай духа, пра якое можна гаварыць гадзінамі. І, магчыма, менавіта в гэтым напружэнні хаваецца найвялікшая таямніца чалавечага існавання. Каб вярнуцца да таго, з чаго мы пачалі сёння, да нашай унутранай патрэбы ў бухгалтарскіх кнігах. Мы ўсе інстынктыўна шукаем балансу, але калі мы сутыкаемся з наратывам пра найвышэйшую любоў, мы застаемся перад складным пытаннем. Чы магчыма, каб дарунак быў абсалютна бясплатным, але пры гэтым каштаваў усяго таму, хто яго дае? Мы не будзем сёння абвяшчаць пераможцаў у гэтай дыскусіі. Мы пакідаем гэтае пытанне вам, нашым слухачам. Даследуйце крыніцы і шукайце власныя адказы. Да сустрэчы на нашых дэбатах.